Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Надышоў час для нашага рэгулярнага эфіра раз на 2 тыдні з выдатнай нашай тэалагіняй, эксперткай у галіне рэлігіі, палітыкі і абароны правоў Натальяй Васілевіч. Добрый дзень, Наталья. Вітаю. Наталья, давайте, можа быть, пачнем мы з вами вось менавіта з палітыкі і абароны правоў, можа быть, ну спачатку з палітыкі. Неяк так супала вось гэтыя 2 тыдні, што мы з вами не бачыліся. Вось усё гэта чарговая хваля, ці скажем так, чарговы уздым хвалі, якую інфармацыйную і ўсё астатнюю, якую ўздымае і якая ўздымаецца вакол Трампа. Ну і можа быть, давайте закранем актуальшчыну. Гэта вось сённяшнія перамовы па спробе неяк дамагчыся міра ва ўкраіне, якія ініцыяваў Трамп. І ну здавалася б, тут мы троху дададзім рэлігійнасці і тэалогіі. Ну это ж та самая боская справа. Вот добрую справу хоча зрабіць, спыніць мір, спыніць кровапраліцце, навесці мір. Вот, ну добра зрабіць. Ці сапраўды вось гэта выглядае так нармальна па-хрысціянскі, калі глядзець збоку на тое, як Трамп спрабуе дасягнуць нейкіх мірных дамоўленасцяў? Бачыце, Лукашенко у нас таксама хацеў дасягнуць міру ў 2020 годзе, каб усе перасталі пратэставаць. Вось, і гэта ягонае таксама, ведаеце, ёсць такое паняцце як пацыфікацыя. Гэта калі вось гэтыя людзі, вот як мы, беларусы, якія паўсталі ў 2020 годзе супраць несправядлівасці, супраць прыгнёту, нам прапанавалі проста вярнуцца назад у прыгнёт і быць гэтым задаволенымі. І сапраўды, ну вось так Лукашенко бачыць вось гэтую перагорнутую старонку, і настаў у Беларусі мір, і мы беларусы мірныя людзі, і ніхто не пратэстуе, усе жывуць у гармоніі і слухаюцца лідара Богам дадзенага, вот, калі не ўсеагульна абранага Александра Лукашенко. Вось так ён уяўляе мір. Ёсць такое паняцце, і ведаеце, дарэчы, мы калісьці пісалі яшчэ ў 2020-2021 годзе, хрысціянская візія звяртала увагу, што ўсе малітвы яны пазбягаюць, якія прапануе беларуская праваслаўная царква, напрыклад, датычна палітычнага крызісу, яны пазбягаюць слова справядлівасць. То есть там ёсць і мір, там ёсць і стабільнасць, там ёсць і спакой, там ёсць усё што заўгодна, але вось справядлівасці няма. І калі мы кажам пра вайну, пра сітуацыю ўзброенага канфлікту, то тут таксама ёсць паняцце справядлівасці, паняцце аднаўлення справядлівасці, паняцце таго, каб тых, хто чыніць несправядліва, непраўдзіва, хто здзяйсняе вайсковыя злачынствы, каб яны былі пакараныя. Агрэсія супраць дзяржавы, супраць Украіны, незалежнай дзяржавы, гэта было, безумоўна, злачынства, і такое злачынства павінна быць пакарана. Это заўсёды так можна казаць, разумееце, калі нейкі хтосьці моцны нападае на нейкага слабога, так каб слабы просто заплюшчыў вочы і перажыў гэты момант і аддаў яму ўсе свае грошы, там, не ведаю, сваю душу, можа, нават. І гэта не з'яўляецца справядлівым мірам, і справядлівы мір – гэта багаслоўская канцэпцыя, якую цяпер вельмі шмат абмяркоўваюць хрысціяне. Я павінна сказаць, што сярод еўрапейскіх хрысціян, прынамсі, ёсць кансэнсус. Еўрапейскія хрысціяне вельмі незадаволеныя Трампам. Вот недавно мне давялося сустракацца з шырокім колам розных еўрапейскіх хрысціян. Яны як бы ў Трампе бачаць чалавека, які спрабуе не мір усталяваць. Это мір, гэта з'яўляецца як бы такой прыгожай карцінкай, вот, а спрабуе вырашаць свае ўнутраныя справы, свае там бізнес-інтарэсы мае, дзейнічае з нейкіх, скажем, заходзячы з пазіцыяў, якія не маюць на мэце сапраўды абараніць Украіну, спыніць забойствы і усталяваць вось гэты стабільны мір, да? Мір, які будзе заснаваны
нацылены на вось гэтай, скажем, справядлівасці, на тым, што ты, хто гэтую вайну пачаў, яны спыняцца, яны вызваляць акупаваныя тэрыторыі. Яны, ну, потому што гэта ўсе прынцыпы просто на тых, якіх як бы міжнародная супольнасць грунтавалася апошнія там дзесяцігоддзі, так? Вось, трэба спыніць агрэсара, і каб, ну, і гэта галоўны накірунак міру. А тую рыторыку, якую выкарыстоўвае Трамп, і ты зневагі, які у дачыненні да Зеленскага ён выкарыстоўвае, пры гэтым зусім па-іншаму размаўляючы з Пуцінам з павагай, а размаўляючы з Зеленскім, спрабуючы яго прынізіць. І гэта, ну, як бы відавочна, ну, на чыім баку ён як бы себе пазіцыянуе. Некаторыя людзі, дарэчы, думаюць, што это нейкая хітрая гульня, такая геапалітычная эквілібрыстыка, каб просто вось падмануць усіх, у першую чаргу Пуціна, і далей неяк выкруціць усё ўжо у бок вось гэтай справядлівасці і міру. Але, на мой погляд, калі чалавек не ад пачатку не дэкларуе нейкія прынцыпы, то, ну, я сумняюся пра тое, што ён менавіта хоча падтрымаць Украіну і хоча, вось, каб гэтая незаконная агрэсія спынілася. Давайте яшчэ раз удакладнімся. То есть ўсё ж такі, ну, мір гэта добра. Можа быть, тут, ну, мы живем у тыя часы, калі как бы галоўнае дасягнуць мэты, добрай мэты, дасягнуць міра, якімі сродкамі, ну, можа, ведаеце, сёння не важна, а потым разбяромся, ці Бог рассудзіць. Можа, такая канцэпцыя? Такая концепция непрымальная абсолютно. Ну, это то же самое, что давайте досягнем коммунизма праз диктатуру пролетариата, так? Ну, галоўная, канчатковая мэта ўсё, а методы, якімі мы гэта дасягаем, нішто. Таму давайте мы праз гвалт, праз нейкія такія рэчы будзем дасягаць чагосьці добрага. Но, як мы бачым, ніколі гэта не атрымліваецца. Таталітарныя дзяржавы, яны таксама дэкларавалі заўсёды нейкія там вялікія мэты, да якой вот мы ў будучыні ідзем, вось, і якімі сродкамі мы дасягаем. Тэрор, як бы, ок, нармальны сродак, эфектыўны, давайте паспрабуем яго выкарыстоўваць. Так? Ну, мэта і сродкі маюць значэнне. Не толькі мэта не апраўдвае сродкі, это як бы цынізм, калі мы так робім. І калі неправільныя сродкі выкарыстоўваюцца для дасягнення мэты, то гэта ілюзорна, што гэтую мэту можна дасягнуць. Я думаю, что, ну, мир, так можна ввогуле там усіх пазабіваць, і будзе мир. На могілках усё спакойна, усе ляжаць ціхенька і нічога не пратэстуюць там альбо не супраціўляюцца. Вось. Чаму тады там увогуле ў краіне было не здацца Расіі? Ну, пажылі б пры Расіі, зато мир быў бы. Да, прыйшлося б забыць сваю родную мову, прыйшлося б гуляць па тых правілах, якія усталявала Расія. Ну што, ну такое жыццё, зато мир. Ну, як бы мы можем так это все выкруціць, так, і все ж таки я не лічу, што мир гэта ну, сам по сабе мир ён бывае розны. Зноў таки я скажу, што справядлівы мир і несправядлівы мир это дзве розныя, это супрацьлеглыя дзве рэчы. Яны адстаяць адзін ад аднаго далей, чым барацьба за справядлівасць, у тым ліку ўзброеная барацьба за справядлівасць і справядлівы мир. Вось, таму, на жаль, цяпер іншых сродкаў неяк спыніць. Я не ведаю, калі сапраўды атрымаецца спыніць вайну такім чынам, каб, ну, неяк дасягнуць міра справядлівага і стабільнага, так, магчыма, давядзецца ісці на нейкія саступкі злу, ісці на саступкі агрэсару, але гэтыя саступкі, яны не павінны быць, яны павінны ўспрымацца як саступкі, яны павінны ўспрымацца як тыя крокі, на якія не хацелася б ісці, але вымушаны мы ісці. І гэта у тым ліку параза дэмакратычнага свету і параза заходняга свету, калі Украіна атрымае паразу ў гэтай вайне. Так, ну трэба гэта менавіта так тады разглядаць. Ну і як
як бы ацэньваць адэкватна і заходзячы з нейкіх маральных каштоўнасцяў. Вось. Безумоўна, я разумею, што Трампу як бы без розніцы, каму там будзе належыць Донбас, да, яму абы доступ атрымаць там да сваіх этих металаў, які ён там хоча выкапаць з Украіны. Але, ну, для украінцаў гэта важнае пытанне. І я думаю, што нейкі кошт яны могуць заплаціць за тое, каб баявыя дзеянні перапыніліся, яны гатовыя, і мы бачым гатоўнасць сярод украінскага грамадства ісці на саступкі Расіі. Але гэтыя саступкі яны не павінны быць, мы павінны стаяць за Украіну до конца у тым плане, што мы павінны зрабіць мінімальныя гэтыя саступкі, зрабіць так, каб гэтыя саступкі былі мінімальныя для того, каб усталяваўся мір. Вось. І чаму ўвогуле гэтае пытанне паўстала? Увогуле гэтай вайны не павінна было быць яшчэ з 2014 года. Расію трэба было спыніць тады. І, безумоўна, тое, што гэтая вайна пачалася, тое, што яна працягваецца, тое, што не можа скончыцца справядлівым чынам, каб тыя, хто стаў ахвярай такога агрэсіўнага нападу, былі абароненыя, а тыя, хто здзейсніў гэты агрэсіўны напад, былі пакараныя, то гэта проста гаворыць пра тое, што сусветная супольнасць, у тым ліку заходняя дэмакратычная супольнасць, яна прайграла у гэтай вайне, яна не здолела сапраўды дасягнуць міру. Это не будзе мір, гэта, магчыма, будзе перапыненне ўзброенага супрацьстаяння, але мір гэта нельга назваць мірам. Вось. І безумоўна, ну, як бы спыніць супрацьстаянне таксама важна, але мы не можам вот это любым коштам, мне не падабаецца гэтае слово любым коштам, да, таму што вельмі часта, ну, як у маральных дылемах гаворка ідзе пра тое, вот ведаеце, як там вот эти дылемы, ваганеткі всякие, да, которые там едуць на 5 чалавек, на аднаго чалавека, і мы выбіраем, каго як эту спыніць і на каго я накіраваць, і вот за гэтым стаяць маральныя дылемы. Безумоўна, мы заўсёды, калі спрабуем спыніць зло і выбраць меншае зло, мы трапляем у вось гэтыя маральныя дылемы, з якімі вельмі цяжка мець справу, і палітыкам даводзіцца мець справу, але мы павінны разумець, што нават у гэтай дылеме мы павінны стаяць за добро, за праўду, за чалавечую годнасць, за справядлівасць. І некі, ну, калі б Трамп яшчэ сябе паводзіў так, што это вымушаныя рэчы, што мы не змаглі дастаткова дапамагчы ўкраіне, што так, і мы несем таксама адказнасць за тое, што мы не змаглі дапамагчы ўкраіне. А то ён прадстаўляе ўсю сітуацыю так, што мы Украіне дапамаглі нават больш, чым трэба было, і вот хочам перастаць гэта падтрымліваць Украіну. Вось. І як бы ісці пры гэтым вельмі добра па-сяброўску размаўляць з расійскім рэжымам. Гэта разбурае, это не толькі праблема Украіны, Расіі становіцца, это разбурае ўвогуле ўвесь нейкі такі сусветны парадак, у любую маральнасць, любую, ну, тыя прынцыпы, на якіх увогуле грунтавалася такі сусветны парадак, нейкае ўяўленне пра палітыку апошнія десятигоддзі. То бок гэта разбурае ўвесь свет, па сутнасці. Наталья, ці не падаецца вам, што вот і вы, і я, і вось тыя хрысціянскія, я не ведаю, хто там святары, ці хто там хрысціяне, з якімі вы размаўлялі, ну вот хочам сябе падаць свяцейшымі за папу рымскага, як это кажуць. Ну слухайте, ну Амерыка таксама вельмі веруючая краіна. Вон Венс выходзіў нават у эфір з крыжом на ілбе. І не адзін ён такі. Это быў Рубіо, да. Да, Рубіо. Ну, я ж кажу, не адзін ён такі. Можа, і Венс выходзіў, мы просто не бачылі. А я да таго, што ну яны ж таксама разбіраюцца ў гэтых догмах. У іх таксама ёсць нейкія тэолагі, нейкія там іх гэтыя духаўнікі, хто ім можа вот так во раскласці. А яны робяць так. Можа, у іх там все ж таки, можа там мы там сабе нешта накручиваем, што мы вот у такіх уже просто белых паліто, што аж вока рэжа.
Не, ну, глядзіце, Пуцін таксама стаіць у царкве, хрысціцца, прычащаецца і такі ўвесь сябе праваслаўны і як бы зло яно цяпер яно заўсёды хаваецца, яно можа хавацца ў любыя хрысціянскія догмы. Для гэтага нам патрэбна тэалогія. Насамрэч тэалогія гэта ёсць вось інструмент нейкі, які дазваляе пабачыць, калі за нейкімі добрымі рэчамі насамрэч хаваецца нейкае зло. Вот дэмаскаваць гэта, дэканструяваць. Таму што, ну, паслухаць казані патрыарха Кірыла, напрыклад, который кажа, што тыя, хто ваюе в Украіне, яны ледзь не выконваюць самую галоўную запаведь любові, которую Христос пакінуў. Вось, ну, як бы, разумееце, ну, для мяне гэта абсурд, гучыць абсурдна. Дарэчы, у ЗША таксама ёсць розныя падыходы да палітыкі сучаснай Трампа, і, безумоўна, гэтая палітыка, яна ўзялася не з пустога месца, яна расце на грунце розных сацыяльных такіх нейкіх канфліктаў, якія знаходзіліся ў такім замерлым стане доўгі там некалькі дзесяцігоддзяў, ну, можа, апошнія, прынамсі, 15 гадоў у заходніх грамадствах. Гэта недавер да афіцыйных інстытуцыяў, распаўсюджванне тэорыі змовы. Як бы людзям многім было цяжка ўспрыняць, магчыма, тыя змены, якія адбываліся у грамадстве, яны не паспявалі адаптавацца да гэтых зменаў, і здаецца, што вось гэтая там тэорыя змовы, яна вельмі добра тлумачыць многія рэчы. На жаль, сярод вернікаў вось гэтае поле распаўсюджвання гэтых тэорый змовы, яно вельмі такое, скажем, спрыяльныя, таму што часта людзі вераць у тое, чаго не бачна. Вось, і чалавека можна вельмі лёгка падмануць. Ну, людзі вельмі за распаўсюду, я не ведаю, ну, як бы экспертнасць ужо нічога не значыць, так? Мы ўжо пра гэта з вамі размаўлялі. Дарэчы, вот, мне здаецца, што у хрысціянстве таксама патрэбна ў пэўным сэнсе экспертнасць, і не проста экспертнасць таго, што казаў Ісус, але таксама чаго ён не казаў. І тое, як мы павінны ўвогуле разумець веру, як мы павінны працаваць са сваёй верай, як мы яе павінны рэфлексіўна пераасэнсоўваць і бачыць, дзе там схавалася вось гэтае пустазелле, якое выглядае нібыта як добрая расліна, да, як сапраўднае такое збожжа, як там жыта, але на самой справе з'яўляецца пустазеллем, і не заўсёды можна адразу зразумець, дзе і як яно вот знаходзіцца. Ну, мы бачым, што ну, як бы все роўна ўвесь свет, ён, ну, няма ніякіх, вот вы сказалі, белае паліто. Насамрэч, я не ведаю, я, напрыклад, не лічу белае паліто таксама правільнай канцэпцыяй, калі вот мае вераванні, мае перакананні заўсёды правільныя, і я буду іх проста заўсёды прасоўваць і навязваць і любымі спосабамі. Ўсё ж такі, калі белае паліто, скажем, гэта канцэпцыя, которая, наадварот, не дазваляе паглядзець на свае памылкі. І толькі тыя людзі, якія пастаянна думаюць, дзе я памыляюся, шукаюць вось гэтыя памылкі, адкрытыя да розных пытанняў, да розных светапоглядаў, да, яны могуць неяк асэнсоўваць і глядзець, што адбываецца і як адбываецца. Таму мы ж таксама зараз Трампа як бы не агулам просто крытыкуем, потому што ён там нам не падабаецца. Все ж таки мы бачым, што, па-першае, вайна не спыненая, так? То ён сам абяцаў, дарэчы, ён вельмі нагадвае аднаго палітыка з усходняй Еўропы, которого зовут Александр Лукашенко, ну просто вот паводзіны вельмі падобныя да паводзінаў Трампа. Гэта абяцаць многа, да, і нешта такое надзвычайнае, а потым не выконваць. І заўсёды можна праверыць, выканаў ён ці не выканаў. Вот 24 гадзіны ён збіраўся спыніць вайну,
вайна не спыненая дагэтуль, так прайшло 24 дні замест 24 гадзін. Вось, і ён адразу, ну, калі ты заяўляеш нешта, то ты павінен несці адказнасць за свае словы. І, на жаль, цяпер, ну, сучасная палітыка, яны характарызуюцца тым, што людзі не нясуць адказнасці за свае словы. Вот, адказнасць за свае словы, ну, таксама адна з важных рэчаў для палітычных лідараў, ну, увогуле для кожнага чалавека. Таму выснова моя такая, што мы павінны бачыць па пладах, так? Што не то, што там гаворыцца, а вот які вынік мы маем. Вось, вынік Трампам, ну, можа, мы яшчэ пабачым, но тое, што ён анансуе ўжо цяпер, і тое, як ён сябе паводзіць з палітычнымі лідарамі вось гэтых ваюючых краінаў, так? Ну, бачна ж, на чым ён баку, паколькі мы разумеем, я думаю, што не трэба быць вялікім багасловам, каб даказаць, што Расія ўсё ж такі зло, таму што акт агрэсіі быў здзейснены Расіяй. Тут, як бы, я не думаю, што хоць у нейкага чалавека могуць узнікаць пытанні. Вось, ніхто не прымушаў Расію ўводзіць войскі в Украіну, перасякаць мяжу, у тым ліку з тэрыторыі Беларусі. Ніхто не прымушаў рабіць гэтыя масавыя вайсковыя злачынствы, рабіць тое, што было зроблена у Бучы, у Ірпені. Ніхто не прымушаў кідаць ракеты на мірныя гарады ўкраінскія. Вось, ніхто не прымушаў казаць пра тое, што мы захопім всю Украіну, дойдзем да Кіева за 3 дні. Вот, бачыце, Пуцін же таксама, вот, калі войскі стаялі каля мяжы з Украіны, ён казаў, ён падманваў, казаў, не, мы же не збіраемся некую вайну пачынаць, это у нас просто трэніроўка, ніякай вайны не будзе, яшчэ тады людзі спрачаліся, будзе, не будзе тая вайна. Вот, это як бы паказвае пра тое, што, ну, як бы палітыкі не несуць адказ за свае словы, яны падманваюць, а такім, вот гэтага падману не павінна быць. Мы павінны быць все ж таки больш празрыстыя адзін для аднаго і неяк вот заўсёды рабіць тое, што мы дэкларуем, вось, і толькі так у чалавечай супольнасці, ну, зможа будавацца нейкі давер, і калі супольнасць пабудавана не на даверы, а на гвалце, гэта адпаведна супольнасць, у якой я б не хацела асабіста жыць. Вот мне не хацелася б у гэтай супольнасці жыць. Я лепш з Ілоном Маскам палечу на Марс. Вось, жартуючы, скажу так. Таму все хочуць жыць вот у мірных такіх прыязных стасунках, а тое, што нам увогуле цяпер прапануецца, гэта навязванне волі, хто мацней, той і мае рацыю, і гэтак далей. Праўда за тымі, хто мацней, праўда за тымі, у каго больш сродкаў, нейкіх рэсурсаў, як бы яны іх там не атрымалі. Такая дзікае вяртанне вот да гэтага перыяду, калі все адзін аднаму вораг, ніхто нікому не давярае, вайна ўсіх супраць усіх. Ну, насамрэч, мы стаім цяпер перад тым, што нам прапануецца вось гэтая ідэя свету, не как вот Папа Рымскі, дарэчы, свяцей Папа Рымскага, Папа Рымскі, ён напісаў энцыкліку ў 2020 годзе «Фрателлі Тутті», якая значыць «Усе мы браты і сёстры». Вось, а нам цяпер прапануецца усе мы чалавек чалавеку воўк, да, вот такая гісторыя, што ты хапай рэсурсы, ты станавіся моцным, ты нікога не дапускае да сябе, нікому не дапамагае, а калі дапамагае, то толькі для того, каб нешта атрымаць узамен, ці там маніпуляваць, ці кагосьці там прыкарміць. Вось, і нарошчвай магутнасць, і гэта як бы гарантыя тваёй бяспекі і тваёй там, не ведаю, твайго поспеха ў жыцці. Вот, я не бачу у гэтай мадэлі свету, можна сказаць, што яна рэалістычная, можна сказаць, што яна таксама мае права на існаванне. Вот, но я не ведаю, хто з людзей хацеў бы жыць у такой мадэлі свету, дзе ўсе адзін аднаму ворагі. Не, я хочу жыць у такім свеце, дзе ўсе адзін аднаму сябры, калі можна давяраць адзін аднаму, і калі можам мы, ну, неяк, ну, не баяцца хадзіць па вуліцах, не таму, што у мяне пісталет там дзесьці ў кішэні ляжыць, якім я магу адстраляцца, а таму, што я просто ведаю, што на мяне ніхто нападаць не будзе, таму што у гэтым свеце ніхто адзін на аднаго не нападае.
Ох, Наталья, разышліся вы, і Трампа з Лукашенком параўналі, а патрыарха Кирилла антихрыстам абазвалі. Карацей кажучы, што робіцца ў гэтым свеце, усё, як той казаў, з галавы на ногі ці з ног на галаву, ўсё перакруцілася. Але я хацеў бы адразу нагадаць усім, што варта подписываться на телеграм-каналы «Христианская миссия. Визия не войне», каб быць у курсе падзеяў і інфармацыі, што адбываецца не толькі у вось такім хрысціянскім свеце, рэлігійным свеце, але і вакол яго. Таксама раю ўсім асабісты тэлеграм-канал Наталья з 2 Л. Ну і не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорадио, ставьте свои подобайки, натискайте на звоночек, каб не пропустить наши регулярные размовы с Натальей раз на 2 тыдні. Ну і расширвайте, калі для вас гэта бяспечна. Нагадаю, што усе наши стрымы, эфиры можна будзе глядзець на стрымінгавай платформе. Ну, не будзе, ўжо можна глядзець на стрымінгавай платформе Беларусь Tomorrow нашы і відэапрадукцыю наших партнёраў. Так, дарэчы, зрабіце добрую справу, можна сказаць, хрысціянскую, падтрымайце збор, які ладзяць беларусы Бельгіі. Яны рыхтуюць падарункі, такія адмысловыя падарункі каліноўцам, ваярам палка Каліновска да Дня волі, да 25 сакавіка. Ну і беларусам ЗША з Мінеаполіса таксама трэба ваша, з Міннесоты дакладней, выбачаюся, патрэбна ваша падтрымка. Ёсць там спецыяльная такая, яны запусцілі петыцыю, подпіс. Гэта не складана, ад вас нічога не патрабуецца, але будзе ім вельмі ў дапамогу, каб вырашыць пытанне з адкрыццём беларускай культурніцкай прасторы ў іх горадзе. Так вось, калі я ўжо згадаў ваш тэлеграм-канал, там вельмі шмат інфармацыі апошнімі днямі з'яўлялася, якая мяне, ну скажем так, моцна ўразіла. Але перш чым мы звернемся акурат такі да гэтых менавіта навінаў, вельмі часта я вот і мы абмяркоўвалі гэта, прачытаўшы чарговую навіну пра пераслед таго ці іншага святара у Беларусі. Вот навіну у вашым тэлеграм-канале мы абмяркоўвалі, размаўлялі пра гэтыя рэпрэсіі, іх узровень, маштабы, скіраванасці, гэтак далей. Я да чаго это прыгадаў, паслухаў на выходныя у нашай калежанкі з нашай Нівы ў праграме ТОК размову с святаром Кухтом. І там таксама шлі размовы пра рэпрэсіі, пра пераслед. І вот нешта я злавіў сабе на думцы, што калі я таксама размаўляў і са святарамі, і вось з вами, Наталья, мы таксама гэтую тэму абмяркоўвалі, што святары, як і звычайныя беларусы, таксама трапляюць пад пераслед, пад рэпрэсіі. Але калі вот так пачнеш узгадваць, а колькі у выніку гэтых рэпрэсій святароў выехала з Беларусі, то как-то раз, два, три, и вот, ну, можа, я, конечно, не ўсіх ведаю, но але вот так вот по пальцах могу прыгадаць. Вось наши віленскія Кухто і яго выскочила з головы. Отец Георгий Рой. Да, Георгий Рой, з якім у нас была... До речі, нельга называть, потому что само ягонае імя – это экстремистский материал. Да. Ну, нам можна, паколькі куды уж тут мы тут да, нам на нас ужо як там это клейма не маце ставіць, так что адным больше, другим меньше. Ну, можна прыгадаць ксяндза Барка, яшчэ аднаго-двух я, можа быць, прыгадаю святароў, і ўсё. А чаму так? Вам здаецца, ну просто мы не ўсіх подсвечваем святароў, но іх десяткі, што каталіцкіх, што праваслаўных святароў, якія вымушана выехалі з Беларусі. Ну, вось, просто, ну, люди по-рознаму выязджаюць, розным чынам уладковваюцца, таму я б не хацела канкрэтна называць імёны гэтых людзей. Яны бачныя, яны, ну, вернікі мясцовыя іх ведаюць, вернікі іх, якія былі ў Беларусі, таксама ведаюць пра іх ад'езд. Вось, просто як бы лішнюю увагу да гэтых святароў мы не прыцягваем, таму што хтосьці з іх яшчэ служыць у рускай праваслаўнай царкве, там ці ў іншых памесных цэрквах, якія больш блізкія да рускай праваслаўнай царквы. Таму, скажем так, гэтую тэму
як бы давайте будем, да, то есть людей много выехало, і пратэстанцкіх пастараў, і праваслаўных, і каталіцкіх, і грэка-каталіцкіх святароў. Гэта вельмі адчуваецца ўнутры Беларусі. Вот звонку Беларусі, калі можа чалавек не заангажаваны як бы у такую рэлігійную тэму і не шукае дзесьці там сабе прыход, але у нас ёсць нават 3 беларускія прыходы, вот новыя, да, якія з'явіліся, праваслаўныя прыходы. Гэта прыход у Вільні са святарамі отцом Кухтам і отцом Роем. Гэта такая супольнасць у Варшаве, якая раз на месяц цяпер збіраецца, але ну часцей яны збіраюцца служыць па-польску там, вот, але раз на месяц ёсць служба па-беларуску. І таксама ў Парыжы ёсць прыход, які прымае беларусаў, дзе служба адбываецца па-беларуску. І гэта толькі там, дзе па-беларуску служаць, а ёсць жа там, дзе па-царкоўнаславянску працягваюць служыць. Тое самае мы... Но это новое, потому что мы ж ведаем про даўнюю царкву там у Нью-Йорку, там у Лондоне. Так, гэта новыя супольнасці, якія вот якраз пасля 2020 года з'явіліся. У Польшчы цэлае вырасла душпастарства для каталікоў Польшчы, дзе ну, каля 10 прыходаў па ўсёй Польшчы дзейнічае цяпер. Вось, і людзі, якія выехалі з Беларусі з прычыны пераследу ці з прычыны рэпрэсій, альбо там рызыкаў нейкіх і страху, просто немагчымасці жыць у такім грамадстве, дзе ўсё кантралюецца і дзе гвалт вельмі моцна з'яўляецца такім стрыжнем усяго грамадства, то сапраўды ў Польшчы цэлая ўзнікла структура, я б так сказала, з людзей, якія пасля 2020 года выехалі. І мы бачым гэты працэс. Вось. Безумоўна, гэтыя структуры не палітычныя. Вельмі часта прыходы гэта проста месца, дзе людзі, конечно, займаюцца не палітычнымі справамі, яны хутчэй просто збіраюцца, моляцца, дзеляцца нейкім сваім жыццёвым досведам, падтрымліваюць адзін аднога і працягваюць нейкія сілы атрымліваць ад духоўных стасункаў унутры гэтых прыходаў. Вось, падтрымкі адзінаверцаў, скажем, такой хрысціянскай любові, цеплыні. І сапраўды гэта відавочна, што пасля 2020 года досыць інтэнсіўны гэты працэс ідзе. Вось. Але зноў-такі я кажу, што тут два аспекты, што людзі, якія не вельмі ў гэта заангажаваныя, яны не заўсёды гэта бачаць, а па-другое, людзі, якія заангажаваны палітычна, да, гэта ну, трошкі іншая рэч. А другое, гэта тое, што лепей, каб некаторыя рэчы адбываліся ў цішыні. Каму трэба, той знойдзе, альбо пабудуе новую супольнасць. Вось, а лішняга таксама прыцягваць увагу. Ведаеце, мы сутыкнуліся з тым, што вот цяпер, напрыклад, канал прыхода віленскага, ён прызнаны экстрэмісцкімі матэрыяламі таксама. Вось, чым менш мы прыцягваем увагі як бы да дзейнасці такіх прыходаў, чым менш мы асацыюем іх з 2020 годзе, тым больш нейкай прасторы мы даем ім для того, каб дзейнічаць, для того, каб расці, і для того, каб быць месцамі, дзе вось гэтае, куды не дасягае вось гэтае палітычнае нейкае раздзяленне ці палітычны кантроль знутры Беларусі. Таму вось, я запрашаю просто цікавіцца. Ну, я думаю, што людзі, якім гэта цікава, яны знойдуць, яны ведаюць, дзе шукаць. Там таксама было вот такое цікавае пытанне наконт таго, каго ўсё ж таки больш рэпрэсуюць, праваслаўных ці каталікоў. І тут Кухта в прынцыпе правильно сказаў, што мерацца рэпрэсіямі не варта, і таму я таксама не буду пераадрасоўваць такое ж пытанне вось вам, Наталья. Але хто вось зараз больш спрабуе прагнуцца перад рэжымам, праваслаўныя ці каталікі? Вось гэта цікавы аспект. Просто я гляжу, напрыклад, ізноўку звяртаю ўсіх да тэлеграм-канала «Хрысціянская візія не вайне», і просто вот, ну, воласы шавеліцца.
Епископ Борисовский и Мариногорский Амвросий совершил молебен, приуроченный ко Дню белорусской милиции. Два больших поздравления ко Дню милиции для брагинских и мозырских силовиков подготовил епископ Туровский и Мозырский Леонид. Благочинный Жодинского церковного округа настоятель храма преподобного Сергия Родонежского иерей Сергей Чукович выразил силовикам благодарность за их нелегкий труд, который обеспечивает спокойствие и порядок в обществе, и так далее, и гэтак далей по списку. Вот это нормально? Ну, бачыце, скажу яшчэ такое, быў неўток у Мелказёрава, у Жизмаліна недавно, якраз таксама як з Куфтам быў з Белпол, з Мацвей, як яго забыла, з Мацвеем. Да, с Короче, Матвеем было. як ён сам сказал, меня все называют жирный, да, вот у Беларусі это у яго такое паганяла, ну, все его так ідэнтыфікуюць. Ну, вот Матвей, хороший такі міліцыянт, да, які працаваў у ГУВД Мінгравыканкама, займаўся справамі вось гэтых там парнаграфія, прастытуткі і гэтак далей, такого кшталту справамі. І ён якраз спрабаваў пераканаць Мікіту Мелказёрава ў тым, што дагэтуль у Беларусі нават у сілавых структурах вельмі шмат людзей, які, па-першае, супрацоўнічаюць з Белполам, які дастаюць інфармацыю, які не ўдзельнічалі ў рэпрэсіях і злачынствах, і ну, які сапраўды займаюцца той справай, дзеля якой яны існуюць, праваабаронай, абаронай правоў чалавека, да, ну, скажем, не праваабаронцы і права, як мы іх называем, есть два слова, як бы, які праваахоўныя органы, вось, ахова, абарона і ахова – гэта розныя рэчы, праваабаронцы і праваахоўнікі розныя рэчы, яны сапраўды займаюцца праваахоўчай дзейнасцю і раскрываюць злачынствы, сапраўды там займаюцца там не палітычным пераследам, вот, а звычайнымі такімі як бы справамі, які заўсёды ёсць у любой дзяржаве. Ён, дарэчы, казаў пра тое, што вось гэты весь палітычны пераслед, ён больш у губазіку належыць, так, вот туды засунулі гэты пераслед, і губазік ён выкарыстоўвае проста звычайных міліцыянтаў як прыкрыццё. Это я просто кажу пра тое, што нават у міліцыі цяпер ёсць розныя людзі, ёсць людзі ў тым ліку, якія, я думаю, што і пасля правядзення ілюстрацыі, пасля правядзення даследавання злачынстваў, якія рабіліся вот у Беларусі з выкарыстаннем вось гэтых праваахоўных органаў, правапарушальных органаў, і яны застануцца працаваць, і яны змогуць быць вось гэтым касцяком той сапраўднай паліцыі, якая будзе ахоўваць спакой, здароўе, жыццё грамадзян Рэспублікі Беларусь. Другі аспект. Гэта аспект таго, што з боку святароў, да, які там служаць на дзень міліцыі, для іх малебны, для міліцыянтаў, гэта таксама не заўсёды сведчыць пра тое, што гэтыя святары падтрымліваюць палітыку дзяржавы. У тым ліку рэпрэсіі і вось гэты гвалт у дачыненні да людзей, які чыніўся і дагэтуль чыніцца. Гэта не абавязкова абазначае. Безумоўна, можна задаваць пытанне, што чаму людзі не думаюць далей за ўласны нос, калі яны самі канкрэтна асабіста не сутыкаліся з пераследам, з гэтым як бы ціскам, то яны проста не ведаюць і жывуць у нейкай іншай рэчаіснасці, дзе ўсё па-іншаму. Таму, але тым не менш, вельмі часта гэта не азначае падтрымкі вось гэтай рэпрэсіўнай палітыцы, але азначае проста, ну, там, настаўніца малодшых класаў мала чым адрозніваецца у гэтым сэнсе для святара ад участковага міліцыянта, вот, который там у Гомелі ці ў Рэчыцы дзесьці ходзіць па кватэрах, там, не ведаю, правярае, ці ўсё
у парадку і гэтак далей. Таму з аднаго боку нас гэта ўражвае, тому што у нас, ведаеце, кожны чалавек з Беларусі, які просто ідзе па вуліцы і там спыняецца машына, альбо там дзіця, якое было ў Беларусі пасля 20-го года, ідзе і бачыць міліцыянта просто на вуліцы, ну, як бы ахоплівае такі паралюш цэлы, страшна становіцца, што зараз ну, не хочацца сутыкацца з такімі людзьмі у форме, так, якія могуць з табой штосьці зрабіць несправядлівае, жахлівае і гэтак далей затрымаць, пабіць ці гэтак далей. Вось, але не ўсе, як я казала, маюць такі досвед, не ўсе здольныя ацэньваць вось гэтыя, не ўсе маюць дастатковую эмпатыю для того, каб ацэньваць негатыўную дзейнасць усяго вось гэтага апарата паліцэйскага, міліцэйскага ў Беларусі. І я лічу, што епіскапы, у іх павінна быць вось гэтая адчувальнасць, яны павінны разумець, дзе ок, дзе не ок, дзе вось гэтую нейкую чырвоную рысу яны пераступаюць, але я не думаю, што яны проста свядома пераступаюць гэтую рысу і свядома ідуць на падтрымку вось гэтага гвалту і рэпрэсій. Я зраблю невялічкую рэкламу. Наталья, не адключайцеся, я развітаюся з тымі нашымі гледачамі і слухачамі, якія глядзяць нашыя стрымы праз стрымінгавую платформу Беларусь Tomorrow. На жаль, з вами нам трэба развітацца, але можете перайсці на YouTube канал Еўрарадыё і там разам з намі працягваць размову, вы каментуйце, а мы будзем задаваць пытанні Наталі. Так што я з вами развітваюся, да сустрэчы, жыве Беларусь, і працягваем з слухачамі, гледачамі YouTube канала Еўрарадыё. Рэчы, там няма каментароў, ніхто пытанне не задае. Ой, пытанні ёсць розныя. Самае галоўнае, што тут ёсць у нас такі сталы глядач Владимир Кісляк, які усе тэмы эфірныя зводзіць да таго, што калі мы будзем не вот это вот ўсё абмяркоўваць, а арганізоўвацца і круціць банду Лукашенко. Ёсць што адказаць? Калі ён збіраецца ўзначаліць гэты працэс, спадар Владимир Кісляк? Хай вышлі как мобилизационное предписание. И парабелум, Натальи. Послухаем, что там ён прапануе нам. Добра, яшчэ раз звяртаюся да ўсіх. Подписывайтеся на телеграм-канал «Хрысціянская візія не вайне», а таксама телеграм-канал Натальи, Наталья с двумя Л. Не забывайте про YouTube канал Еврорадио, ну и безумоўно наша стриминговая платформа Беларусь Tomorrow. Наталья, я вот зараз чамусьці, не ведаю, гэта ўжо нейкая такая траўма, не скажу, што юнацкая, але прыгадаў про Свято-Елизаветинский монастыр. Я з чаго падумаў, зараз же ж пачынаецца, просто зараз пачынаюцца розныя там святкаванні. Вось у Вільні былі казюкасы, і тут пачынаюцца па Еўропе зараз розныя таксама святкаванні, уже цёпла, будуць розныя кірмашы. Ну і ці гатовы у Еўропе, асабліва валанцёры хрысціянскай візіі, атлаўліваць этих вот мамочек с монашек, которые зарабляць едуць у Европу, зарабляць грошы на тое, каб падтрымліваць расійскіх мальчиках у трусиках у зоне СВО так званой. Ну, бачыце, мы пастараліся зрабіць максімум інфармавання, як бы, каб дайшла гэта інфармацыя да ўсіх магчымых рэлігійных арганізацый, якія знаходзяцца ў Еўропе, да урадаў, да праваахоўных, так сказаць, органаў. Калі нейкія дзяржавы, вот, дарэчы, пра Польшу пытанне, так? Вот в Польшы столькі шмат беларусаў жыве. У Польша нават граніцу закрыла з Беларусю, 5-метровы плот пабудавала. Але тым не менш, гэта ёсць першы шлях. Польскія памежнікі прапускаюць нармальна машыны Свято-Елизаветинскага манастыра з таварам, які едзе далей па Еўропе, які ў Польшы таксама едзе. Хтосьці ж выдае візы. Гэта ж не просто так адбываецца. Візы выдаюцца.
хтосьці іх прымае, хтосьці ім дае дазволы. Я думаю, што ну, трэба ўжо спытаць як бы з гэтых людзей. Вот. Дагэтуль у Гайнаўцы існуе арганізацыя галерэя Святой Елізаветы, якая дзейнічае, там ёсць склад гэтых тавараў усіх Свято-Елізаветскага манастыра. Ну, і калі гэта, я не ведаю, можа Павел Латушка хоча заняцца гэтым пытаннем, хто у нас у Польшчы такі самы мае рэсурсаў для того, каб размаўляць на адпаведным узроўні пра тое, каб гэта нейкім чынам перапыніць. Ну, як бы я думаю, што все павінны мабілізавацца, гэта не павінна быць толькі там валанцёры хрысціянскай візіі ці там народных амбасадаў, ці проста журналісты Белсата, якія журналісткі часта Белсата, якія гэта ўсё выяўляюць і спрабуюць там з некім звязвацца. Ну, то есть это павінна быць нейкае грамадскае агульнае дзеянне і у палітычных сілаў больш магчымасцяў, чым там вось у нейкіх там валанцёраў. Вось калі гэта працягваецца, значыць, ну неяк манастыря атрымліваецца дамаўляцца з гэтай нагоды лепей з уладамі еўрапейскіх краінаў, чым беларускіх дэмакратычных сілаў. Таму як бы паглядзім, што будзе. Я думаю, безумоўна, будуць і паездкі, будуць і данаты, будуць і грошы збірацца на банкаўскія рахункі адкрытыя ў Еўропе. Вот. Наша задача як бы інфармаваць пра гэта, наша задача паказваць маштабы гэтага, ну, як бы рашэнні прымаць павінны адпаведныя структуры, адпаведныя рэлігійныя супольнасці, адпаведныя грамадзянскія ініцыятывы, адпаведныя органы ўлады. Вот. Все, што я магу сказаць з гэтай нагоды. Карацей кажучы, калі ўзяць тэрміналогію нашага гледача Владимира Кісляка, трэба арганізоўвацца і круціць банду манашак-рэцыдзівістак. Ну, не то, что крутить, да. Ну, як бы справа ў тым, што вот мы толькі абмяркоўвалі святароў, якія там асвячаюць там, не ведаю, малебны служаць для міліцыянтаў, да? Ну, і я казала пра тое, што гэта хутчэй яны не свядома падтрымліваюць, а яны просто як бы індыферэнтна ставяцца да таго, што адбываецца, да ўсіх гэтых працэсаў, яны як бы праходзяць міма вось гэтых ахвяраў, тых, хто пацярпеў ад паліцэйскага, ад міліцэйскага гвалту у межах крызісу палітычнага ў Беларусі. Пры гэтым у нас ёсць людзі, якія жывуць у свабодных краінах, ну і вельмі часта многія просто паабураюцца і праходзяць міма вось гэтых там шапікаў Свято-Елізаветинскага манастыра. І ўсё, і на гэтым все скончваецца, да? Таму што ну, гэта не прыярытэт для людзей, не прыярытэт вось за штосьці там змагацца, чагосьці там дасягаць, хаця, безумоўна, у дэмакратычных умовах інструментаў нашмат больш. Просто ну, для того, каб гэтыя інструменты выкарыстоўваць, трэба, каб гэтым хтосьці займаўся і хтосьці ну, як бы браў на сябе адказнасць і ну, дзейнічаў. Браў на сябе вось адказнасць для того, каб дзейнічаць. Вот, дарэчы, хацела гаспадара Кіслюк, які нам каментуе. Вот чаму ён пытаецца у нас, калі мы скончым размаўляць, да, і пачнем аб'ядноўвацца для того, каб там скруціць Лукашэнку. Можна адрасаваць самому спадару Кісляку, калі ён спыніць глядзець стрымы Еўрарадыё, пісаць каментары, вот, а калі ён возьме на сябе адказнасць для того, каб дзейнічаць самому. Я думаю, што беларускае грамадства дастаткова ўжо дарослая, дастаткова саспелая для того, каб дзейнічаць самім і не чакаць, што хтосьці іншы вырашыць гэтую праблему. Вот. Мы гэтую праблему вот, з тых рэсурсаў, якія ў нас ёсць, спрабуем
вырашаць найбольш эфектыўна. Але ну як бы не праходзьце міма, дасылайце нам інфармацыю пажадана загадзя пра тое, што будуць выстаўляцца гэтай монахіні, ці не монахіні, а просто супрацоўнікі гэтага манастыра у нейкіх месцах. Мы паспрабуем таксама прыкласці свае намаганні, але мы б хацелі таго, каб гэта быў наш такі агульны чын. Разумееце, мы хочам перамагчы Лукашэнку ў Беларусі, а не можам справіцца са Свята-Елізаветскім манастыром у Еўропе. Ну так чаго хацець, да? Чаго хацець, да. Зразумела. Да. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. І так 50 хвілінаў адняў вашага часу. Дзякуй вялікі, Наталья. Да сустрэчы. Яшчэ раз звяртаюся да ўсіх, подписывайтеся на телеграм-каналы «Хрысціянская візія не вайне» і Наталья з 2 Л. Там вы пачытаеце ўсю актуальную інфармацыю і навіны з жыцця як хрысціянскай супольнасці, так і не толькі яе, а просто жыцця, якое звязана тым ці іншым чынам з рознымі і вернікамі і святарамі. Ну і безумоўна не забывайце пра YouTube канал Еврорада. Ну а таксама да. И хочу еще сказать, не забудьте поглядеть кухту в шоу «Ток у Насты Роуды». Вот так вот. Да. Конкурентов рекламуем. А чему конкуренты? Это мы все одна команда. Вот так вот, одной командой и будем там, ну, коли крутить, не крутить, но, по крайней мере, доводить корыстную информацию до всех белорусов. Крутить себе самих и іншых белорусов, хотя бы. Точно. На гэтым і развітаемся, на гэтай пазітыўнай ноце. Дзякуй вялікі, Наталья, да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве.